Як зацікавіць геаграфіі пакалення, якое выросла на смартфонах. Настаўнік з Рагачоўскай школы нумар 5 Наталья Несцярович знайшла адказ. Педагог распрацавала незвычайны урок па Антарктыдзе з выкарыстаннем штучнага інтэлекту. Ідэя знайшла водгук і праект прызналі лепшым на рэспубліканскім конкурсе метадычных распрацовак. Вот это нейросетевая карточка. Как вы думаете, какой город в Беларуси здесь представлен? Гродненская область. Верно, отлично. Это город Лида. Для этого нужно проанализировать информацию, которая здесь представлена на карточке, конечно же. Ну и потом, используя карты атласа, учебник географии Беларуси, проанализировать, что же есть еще в городе Лида. И, конечно же, отметить, например, на карте Беларуси. Біятэхналогіі, праграмаванне, штучны інтэлект, навуковыя міні-кампазіцыі сустракалі гасцей і удзельнікаў канферэнцыі ў фае грамадска-культурнага цэнтра. Усё гэта вынікі працы школьнікаў пад кіраўніцтвам настаўнікаў. Мы разработали на руке информатики процесс переработки помета птицефабрик до технологического процесса замкнута, то есть биоконверсия с помощью личинки черной львинки. Черная львинка помогает нам полностью разложить птичий помет за 18 дней и в результате получить высококачественный белок, кормовую базу для будущего использования и стопроцентный экологический биогумус. Гомельшчына зноў пацвярдзіла статус адной з самых моцных адукацыйных пляцовак краіны. Настаўнікі рэгіёна падрыхтавалі больш як 120 пераможцаў рэспубліканскіх алімпіяд. Сярод дасягненняў таксама перамогі на міжнародных конкурсах, рост сярэдняга бала цэнтралізаванага тэсціравання і колькасці 100-бальных сертыфікатаў. Пры гэтым застаюцца пытанні, якія патрабуюць рашэнняў. Есть вопросы, связанные с контрольно-оценочной деятельностью учителей, и тоже это тот вопрос, который будем отрабатывать в этом году. Продолжаем работать с олимпиадами, продолжаем работать с исследовательскими конкурсами, продолжаем работать с профессиональной подготовкой детей на старшей ступени и давать те профессии, которые сегодня востребованы на рынке труда, чтобы ребенок после 11 классов, если он, не продолжает обучение дальше в колледже или в вузе, смог трудоустроиться. У вочным рэжыме канферэнцыя сабрала больш за 1000 удзельнікаў, педагогаў, кіраўнікоў устаноў, прадстаўнікоў Міністэрства адукацыі. Яшчэ каля 1500 падключыліся онлайн з раённых студый. Падвялі вынікі і ўзнагародзілі лепшых педагогаў. Мы с учащимся заняли место в лучший молодой сварщик 2026 года, который проходил на базе БелАР. Принимали участие в конкурсе «Наследие». Заняли также второе место с проектом о косметике. Работая в основном с учащимися мальчиками, дети хотят учиться, хотят инновации изучать, хотят работать руками, им это интересно, и всегда мы стараемся им помочь в этом. Адзначылі ўзнагародамі і настаўнікам, якія ў гарачыя летнія дні дапамагалі на жніве. Маладыя спецыялісты атрымалі ключы ад арэнднага жылля, а да школьнікаў сельскіх рэгіёнаў адправяцца гэтыя новенькія аўтобусы. Уладзіслава Галабокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».